На будаўнічай пляцоўцы непадалёк ад вёскі Гірбантаўцы кіпіць работа. Сёлета тут з'явіцца новая малочна-таварная ферма агракамбіната «Мір». Гэтая гаспадарка ўваходзіць у дзясятку лідараў краіны па вытворчасці ялавічыны, а таксама ў тройку лідараў раёна па вытворчасці малака. Нядаўна да паспяховага прадпрыемства далучылі нерэнтабельную гаспадарку «Аграсервіс Стандарт». Таму востра паўстала пытанне паляпшэння умоў для статка, які павялічыўся адразу на некалькі тысяч галоў. В данном месте, где мы находимся, существовала старая ферма. Чем оно хорошо, мы сохранили 2 здания. Вот. Этим мы сделаем реконструкцию. Я считаю, что значительно уменьшим затраты на содержание сухостойных коров. Здесь имеются коммуникации, то есть электроэнергия и вода. На будаўніцтва новой малочна-таварнай фермы на 765 галоў і рэканструкцыю цялятніка на 125 галоў з абласнога бюджэта выдаткавана 2,5 мільёна рублёў. І яшчэ 1 250 000 пазыка баранавіцкага малочнага камбіната. Генпадрадчык будаўніцтва прадпрыемства Брест-Аблсельбуд. На данный момент нулевой цикл практически выполнен. Начинается монтаж каркаса доильно-молочного блока, начался вернее уже. Вот. Делается внутренние сети водопровода, внутренние и наружные сети. Произведен вынос электролинии, которая попадала под пятно застройки. Нормативный срок строительства этого комплекса 15 месяцев, но мы озадачили нас его сделать за 8 месяцев. Вот поэтому работаем световой день практически, выходные по вахтам. Я думаю, что в эти сроки должны вложиться. Дзякуючы новай ферме агракамбінат «Мір» плануе павялічыць вытворчасць малака до 23 000 тонн за год. Таксама будзе створана больш за 20 новых працоўных месцаў. Такие комплексы району нужны, потому что, возведя этот комплекс, агрокомбинат «Мир» получит 30% молока от этого комплекса, а в район это будет 4%. И годовая выручка составит 3,1 миллиона рублей. Плануецца, што новая малочна-таварная ферма будзе уведзена ў эксплуатацыю ўжо ў снежні. Пры гэтым у агракамбінаце «Мір» спадзяюцца, што пазней з'явіцца магчымасць пабудаваць тут яшчэ одну такую ж ферму. Тым больш, што і пляцоўка, і будынак пад сухастойны кароўнік ужо ёсць. Алена Ракуць, Людмила Салзна, Миколай Руцкий, телерадиокомпания «Брест».